Мы занадта шмат сэнсу надаем слову дамаўляцца. Дамаўляцца супраць якога выступае пэўная частка дэмакратычных сілаў, і я ў тым ліку, гэта тое дамаўляцца, калі мы ідзем і кажам: ага, мы можам наладжваць усе сувязі з беларускім рэжымам, зняць усе санкцыі і там вы вызваліце палізнявольнік, пасля набярэце, нармальна, затое гэтых вызвалім, затое у нас будзе там Беларусь рабіць, як Азербайджан сталі, там будуць палізняволеныя, але будзе рабіць выгляд, што яна вось у гэтай Але ціхенька дэмакратычнай так, пра іх тусоўцы. ніхто не ведае. Усе татальныя парушэнні правоў чалавека, але затое ёсць там гадаль з еўрапейскім звязам. Так? Гэта адное дамаўляцца. Іншае дамаўляцца, якое я лічу, што цалкам прымальнае, гэта проста нармальны чалавечы дыалог. Вось як зрабіў Макрон, ён жа нічога не прапановаў, ён не зняў ніякія санкцыі. Ён проста патэлефанаваў і папярэдзіў, сказаў, што лепш гэта рабіць не трэба. Таму што мы разумеем, што на вас там ёсць ціск з боку Расіі, але вам-то будзе горш з гэтага, там што мы рыхтуемся да такога сцэнара, і мы падтрымліваем Украіну, будзем яе падтрымліваць. І калі вось гэта проста такія ўзаемаадносіны, калі вы пакідаеце хаця б нейкі канал, каб выказаць свае думкі, каб выказаць аднаму адносіны да пэўных зменаў у краіне, якія адбываюцца, гэта нармальны дыалог, я лічу, таму што калі зусім не застаецца ніякіх каналаў сувязі, гэта найгоршы сцэнар развіцця сабыцій.